Пакуль я не перайменоўваю канал у фан-клуб Кадзімы, але вось вам навіначкі. Магчыма, хтосьці памятае, як мэстр гульнявой індустрыі яшчэ на The Game Awards прадставіў кароткі тызер сваёй новай гульні ў жанры хоррор пад назвай OD, дзе акрамя вельмі рэалістычных анімацый твараў, што як бы насамрэч крыху пужае, прывітанне эфект злавеснай даліны, быў намёк на серыю гульняў Silent Hill. Варта значыць, што яшчэ ў 14-м пад выдавецтвам Konami, дзе тады і працаваў Кадзіма, выходзіў тайтл пад назвай PT, што расшыфроўваецца як Playable Teaser. Гэта хутчэй было нешта кшталту тэхнадэма-хоррора ў свеце Silent Hill. Шмат каму спадабалася ідэя зацыкленага геймплея і жахлівая атмасфера, але праект неўзабаве быў адменены. І вось сёння мы атрымалі новы геймплейны трэйлер OD, нашатка таго самага PT. Пакуль па-ранейшаму нічога даклада не зразумела, але выглядае вельмі крута. Можна адзначыць усё такую ж выбітную тваравую анімацыю і неверагодныя гукі атачэння, скрыжат пола, дзвярэй, дыханне і крокі. Ну і вось яшчэ адна цікавая дэталь. Калі сумясіць назвы ў PTOD, атрымліваецца абрэвіатура посттраўматычнага стрэсавага засмучання, сімптомы якога якраз і закраналіся ў Silent Hill. Амаль няма сумневаў, што абодзве гульні звязаныя, але ў адрозненне ад першай, OD першапачаткова з'яўляецца эксклюзівам Xbox, а не PlayStation. Няхай эксперты-канспіролагі пакадава разбіраюць і гэты трэйлер, а мы будзем спадзявацца, што гэтая гульня ўрэшце ўбачыць свет. Абавязкова напішыце ў каментарах, як вам такі геніальны прагрэў.